Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Для вас у студыі зноўку працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Са студзеня 2019 года галерэя сучаснага мастацтва ў Кароткае рэалізуе праект «Кастрычніцкая». Усё ўключана, усе ўключаныя. Праект накіраваны на прыцягненне ўвагі да пытанняў дыскрымінацыі. Сітуацыі, калі людзі адчуваюць негатыўнае да іх стаўлення перадузятасць, несправядлівасць, церпяць гвалт і пазбаўленне асобных правоў па прычыне іх прыналежнасці да пэўнай сацыяльнай ці ўзроставай групы. Якія вынікі дало даследаванне вуліцы Кастрычніцкая на прадмет дружелюбнасці і даступнасці, увогуле, як вырашыць гэтае пытанне ці праблему, мы сёння і пагаворым з маёй госцяй у студыі, а гэта арт-дырэктар галерэі сучаснага мастацтва ў Кароткае Ганна Чыстасердова. Добрый дзень, спадарыня Ганна. Прывітанне. Спадзяюся, я вот сваёй такой доўгай падводкай ніякай тут, як это тут было написано у нас, ніякай перадузятасці, дыскрымінацыі, сітуацыі такой не стварыў? Не, ні ў якім сэнсе. Дзякуй за запрашэнне і за тое, што гатовыя паразмаўляць з намі пра гэтую тэму. Спадарыня Ганна, вот ёсць такая уяўленне, ўжо міф, можа быць, такі пра талерантных беларусаў, якія да ўсіх ставяцца з павагай, з такой дружелюбнасцю, з усмешкай, гатовыя дапамагчы любому, кожнаму, каго не сустрэнуць. А што, атрымліваецца, не такія ўжо мы і талерантныя? Ну так, спадзяюся, канешне, што нікога не пакрыўджу, але ўсё ж такі мне падаецца, што гэта міф, беларуская талерантнасць. І ўжо неаднойчы розныя маніторынгавыя цэнтры рабілі апытанкі наконт таго, ці гатовыя беларусы жыць побач там з прадстаўнікамі ЛГБТ-кам'юніці, наколькі яны талерантна суадносяцца да людзей, якія прыязджаюць у нашу краіну з іншых абласцей, наколькі яны гатовы жыць побач, ну, скажем так, з не зусім сацыяльна стабільнымі сем'ямі. І як паказваюць рэзультаты гэтых апытанак, на жаль, талерантнасць гэта пакуль толькі такі сфарміраваны брэнд, але не зусім рэчаіснасць. Таму пасля таго, як мы пераехалі на вуліцу Кастрычніцкая, якая, канешне, збольшага з'яўляецца адной з самых адкрытых свабодных вуліц нашага горада, усё ж такі мы вырашылі зрабіць тэсты для сябе і для тых людзей, якія працуюць побач з намі, пра тое, наколькі ўсё ж такі гэтая адкрытасць і дружалюбнасць ёсць, ну, вось, нават на гэтай вуліцы. Ну, і магу сказаць, што яшчэ ёсць над чым працаваць. Давайте ўсё ж такі пакуль вот да праекта, мне просто цікава ваше меркаванне. Ну, я разумею, што, можа быць, як памятаеце, ў свой час жыллёвае пытанне сапсавала масквічоў, так жыллёвае пытанне сапсавала, там, можа быць, і меншукоў, ўсё гэта наш Мінск не резінавы, панаехалі, гэта ўсё, можа быць, і ёсць. Але што, вот, сапраўды, у нас ужо там такое дрэннае стаўленне, я не ведаю, да людзей з іншым колерам скуры, да людзей, можа быць, на мыліцах ці з нейкімі іншымі фізічнымі недахопамі. Я ўжо не кажу пра людзей іншай, там, сексуальнай, там, ці якой-будзь іншай арыентацыі. Ну, я, конечно, не магу сказаць, што гэта там жахлівая сітуацыя ў нашай краіне, непасрэдна ў Менску, але мне падаецца, што ўзровень сацыялізацыі некаторых груп, якіх можна вызначыць як дыскрымінуемых, яна ўсё ж такі, ну, не зусім высокая, і гэта не толькі таму, што там мы, як супольнасць, не гатовыя. Час ад часу я гляджу, што, ну, вось, калі там каранацца людзей, ну, там, нацыянальных меншасцяў, якія жывуць на Беларусі, гэта таксама закрытасць і з боку непасрэдна гэтай групы. Калі мы будзем гутарыць пра людзей з рознага кшталту фізічнымі асаблівасцямі, ну, на жаль, наша сітуацыя такая, што большасць з іх не маюць магчымасці выйсці з дому. Не таму, што мы не гатовыя прыняць гэтых людзей, але, ну, мне падаецца, што нават вам даволі там відавочна, калі вы выязджаеце ў Прагу, ў Варшаву ці ў Берлін, якая вялікая колькасць людзей там з сабакамі-павадарамі ходзіць на вуліцах, якая вялікая колькасць людзей на вазках, там людзей з асаблівасцямі зроку. Гэта не значыцца, што на Беларусі іх менш. Гэта значыць толькі тое, што інфраструктура пакуль
недружалюбныя да іх, і для многіх з іх не пытанне, як патрапіць у музей ці ў галерэю сучаснага мастацтва, пытанне, як выйсці там за межы сваёй кватэры. Ну так, я прыгадываю такую сумную сітуацыю, калі чалавеку на вазку, вот ён жыве там недзе там у доме без ліфта, яму з 5-го паверха там ці з 4-го за тым вазком, безумоўна, не спусціцца, і стала пытанне пра тое, каб зрабіць вот спецыяльны там пад'ёмнік, каб ён мог спускацца, і суседзі выказаліся супраць. Маўляў, будзе ім гэты пад'ёмнік перашкаджаць. Ну, вось, пра талерантнасць мы з вамі пачыналі, таму гэты працэс, канешне, я не веру, што гэтую сітуацыю можна змяніць вось так непасрэдна там за паўгады адным праектам. Гэта ўсё ж такі працэс, які так ці інакш патрабуе там больш часу і нашай, мне падаецца, асабістай працы над самімі з сабой, бо я магу сказаць, што час ад часу нават за сабой я нейкія такія моманты наблюдаю. Ну-ка. І каго вы дыскрымінуеце, па якім прынцыпе, раскажыце, прызнайцеся. Я спадзяюся, што вось так адкрыта нікаго, але ж так ці інакш у нейкіх абставінах, ну, я крыху там, можа, па-іншаму гляджу на іншыя культурныя коды. І я разумею, што гэта праца, якую кожны з нас павінен пачынаць рабіць на сваім асабістым узроўні. Таксама мне падаецца, што адным з такіх вельмі важных для нас вынікаў, бо вось непасрэдна там з адной з груп, гэта людзі з асаблівасцямі фізічнага складу ці развіцця, мы працуем ужо больш, чым за 2 гады. Акрамя непасрэдна там нашага інтарэсу для ўключэння гэтай групы ў працэсы, ў праекты, якія ладзяцца галерэі, вельмі важна непасрэдна знайсці там такую прамую сувязь з гэтай аўдыторыяй. І вось дзякуючы нашым партнёрам арганізацыі Белабдзімі, у нас гэтая магчымасць з'явілася, бо ўсё ж такі, ну, пакуль мне падаецца, што вось гэтая група людзей, яна даволі такая абмежаваная у інтэграцыю ў соцыум і ў атрыманні інфармацыі пра тое, што праісходзіць. Таму, як і ў любым праекце, ў нашым жыцці вельмі галоўная рэч гэта знайсці правільных партнёраў, і я думаю, што нам гэта ўдалося ў гэты раз. Добра, яшчэ адзін момант. Вот нават я прыгадываю там старую такую беларускую народную казку. Памятаеце пра тое, як беларусы раней людзей сталага ўзросту выводзілі ў лес, а адзін там любячы сын свайго бацьку захаваў, і потым вот ён яму дапамог у цяжкую сітуацыю, і, маўляў, трэба паважаць сталых людзей. Так. І вы вот у сваёй, скажем, вот этой сваім праекце, у том, я зачытываў, і да пэўнай сацыяльнай ці ўзроставай групы. Няўжо сярод беларусаў, якія, ў прынцыпе, чыталі ўсе гэтую казку народную, у іх ёсць нейкае негатыўнае стаўленне, такая дыскрымінацыя па ўзроставым прынцыпе? Такое пытанне добрае, бо я не думаю, што гэта дыскрымінацыя, якую можна вось так адчуць і пабачыць, але, шчыра кажучы, выйдзеце ў публічныя прасторы ў Менску. Я зараз не кажу там пра толькі культурніцкія установы. Як шмат людзей сталага ўзросту вы можаце бачыць у кавярнях і рэстарацыях? Пенсіі малыя? Малыя. Акрамя пенсіі, мне падаецца, што гэта таксама нейкія моманты неўпэўненасці і непасрэдна вось узроставай гэтай групы. У нас 2 тыдні таму вельмі цікавая імпрэза адбылася ў галерэі. Гэта быў выпускны баль жанчын 50+, якія прайшлі такую школу мадэлінга. І мне вельмі прыемна, што, канешне, большасць з іх упершыню была на Кастрычніцкай, і мне вельмі прыемна зараз назіраць за тым, што гэтыя жанчыны цяпер прыходзяць у галерэю, і не толькі ў галерэю, іншыя месцы на Кастрычніцкай, і таксама разумеюць, што гэта вуліца не толькі для маладых і стылёвых, гэта вуліца для ўсіх. І непасрэдна праект, які мы ладзім пра тое, што, шчыра кажучы, ідеальна ўсе вуліцы ў нашым горадзе павінны быць для ўсіх. Просто трэба крыху інакш глядзець і з пункту гледжання бізнесу, для каго і чаго, і што вы робіце. Наверне, мне цяжка сказаць, бо тут у мяне крыху такая
падвойная постаць, бо з аднаго боку я займаюся сацыяльным прадпрымальніцтвам, культурай, з іншага боку у нас таксама існуе там свой бар, як бізнес-структура. І з пункту гледжання бізнесоўцы, кожны, хто прыходзіць, кожны госць, гэта не толькі прыемнае знаёмства, гэта яшчэ так ці інакш атрыманне нейкіх грошаў. І калі беларускі бізнес стане разглядаць кожнага з гасцей, ці кожнага, хто так ці інакш хоча працаваць ці супрацоўнічаць, як таксама эканамічную единицу, адзінку, можа у нас нешта там зменіцца ў грамадстве. Давайте вот вернемся больш падрабязна да самого гэта праекта. Кастрычніцкая ўсё ўключана, усе ўключаны. Вы пераехалі галерэя сучаснага мастацтва на Кастрычніцкую, пару дзён там пажылі, азірнуліся і заўважылі, што штосьці вот не так на Кастрычніцкай адбываецца, да? Нет, вот вы як сацыяльны прадпрымальнік. Не могу сказаць, што штосьці не так. Нават больш скажу, некаторыя з нашых калег па гэтай вуліцы самастойна такі ініцыявалі там уладкаванне безбар'ернага асяроддзя ў сваіх месцах. Гэта, шчыра кажучы, вельмі прагрэсіўная вуліца, але так ці інакш, калі вельмі цяжка быць вось такім адным воінам. Для нас гэта таксама праект пра стварэнне супольнасці. Назовем гэта мясцовая супольнасць, будзе гэта там ці бізнес-супольнасць, ці супольнасць проста актыўных людзей, якія працуюць і пражываюць сваё жыццё на гэтай вуліцы. Можна там па-рознаму да гэтага ставіцца, але ёсць і былі моманты, якія былі звязаны, напрыклад, там з гендэрна-нейтральнымі прыбіральнямі. Гэта таксама вельмі такое, як нам аказалася пасля такога даследавання гэтай вуліцы, гэта пытанне, якое шмат каго турбуе. А што значыцца гендэрна-нейтральнае прыбіранне? Гэта значыцца, што права на прыбіральню яно роўнае ва ўсіх. І калі там прыбіральніх ёсць... То есть не трэба дзве, мужчынская і жаночая, дастаткова адной на ўсіх? Не, лепш, канешне, щоб іх было больш, але без вось гэтых гендерных раздзяленняў. Вось. І гэта, я, шчыра кажучы, ніколі пра гэта не думала. Гэта ўсё роўна павінна проста быць якасна зроблена і ўсё. Бо была ў нас аднойчы нават у нашым калектыве лаянка наконт таго, ці самі мы гатовыя вось к гендэрна-нейтральным прыбіральням ці не. І вось там у ходзе гэтай гутаркі проста мы вырашылі, што трэба падысці к гэтаму пытанню больш прафесійна, каб гэта былі ўсё ж такі такім ізаляваныя кабінкі, і пры гэтым няма ніякіх пытанняў. Зрабілі так? Зрабілі. І як? Все добра, але ж усё роўна у нас там зусім усі нейтральныя не атрымалася, бо там плошча памяшкання не пазваляла ўсі зрабіць такімі. Ёсць у нас усё ж такі две прыбіральні для мужчын, але ўсё ж такі гэта вялікі такі, мне падаецца, шаг для таго, каб менш пытанняў узнікала. Зараз вас абвінавацяць у сексізме. Для мужчын ёсць, а для жанчын няма. Для ўсіх ёсць і для людзей на вазках. Все адначасова зрабіць нельга, але мне падаецца, што ўсё ж такі, калі ты пачынаеш аб гэтым задумвацца, мне падаецца, што адзін з галоўных такіх рэзультатаў любога праекта — это не толькі нешта зрабіць, а пачаць глядзець на нейкую праблему глобальна. Як я ўжо сказала, там працаваць і над сабой, і не сказаць, што ой, а што гэта за такі там хайп, да, зараз? Там хлопчыкі сюды, дзяўчынкі сюды, ці побач. Калі гэта патрэба ёсць у соцыуме, трэба нейкім чынам на яе рэагаваць. У нас атрымалася на яе зрэагаваць. На гэта атрымалася. Што з іншымі, мы пагаворым пасля невялікай паўзы. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях арт-дырэктар галерэі сучаснага мастацтва ў Кароткая Ганна Чыстасердова, і мы пагаворым пра іх праект «Кастрычніцкая ўсё ўключана, усе ўключаныя». Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM.
Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу а 18, а «Петарду» а 20. Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euroradio.fm и euroradio.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік «Астра 4А». Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еврорадио. Час ведать, что отбывается. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, студыя Ольга Міскевіч, каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко не выключае, што ў Беларусі будзе удасканалена сістэма паступлення ў ВНУ. Пра гэта ён заявіў сёння падчас сустрэчы з міністрам адукацыі. Кіраўнік краіны падкрэсліў, што галоўнае, каб у дзіцяці былі веды. Калі няма ведаў, ніякія балы не дапамогуць. Александр Лукашенко прызнаўся, што стаў задумвацца пра неабходнасць удасканалення сістэмы паступлення ў ВНУ пасля размоваў з бацькамі дзяцей і са сваімі сваякамі. І дадаў, што ў канцы гэтага года збярэ вялікую нараду, прысвечаную адукацыі. Хакеіст Алексей Цярэшчанка не будзе выступаць за мінскае «Дынама». Пра гэта спартовец паведаміў у Інстаграм. У жніўні 38-гадовы ветэран вярнуўся ў беларускі клуб. У яго быў пробны кантракт. Генеральны дырэктар клуба Дмітрый Баскаў казаў тады, што Цярэшчанка – гэта прафесіянал, здольны павесці за сабой, што цяпер асабліва важна для каманды, у складзе якой шмат моладзі. Аднак неўзабаве было прынята рашэнне амаладзіць склад мінскага «Дынама». Да таго ж каманда няўдала выступае, прайграе ўсе матчы. У Сенінскім раёне ў вёсцы Атрадная трое мужчын адзначалі прафесійнае свята. Калі яны пабачылі каля сабачай будкі янота, вырашылі яго злавіць. Жывёла некалькі разоў укусіла аднаго з мужчын за руку. Пасля гэтага ў вёску выклікалі хуткую. На машыне хуткай дапамогі пакусанага мужчыну павезлі ў бальніцу. Янот застаўся на падворку. Адзін з мужчын яго нават ударыў. Жывёла адказала укусамі за нагу. Толькі пасля гэтага прыехалі ветэрынары. Высветлілася, што янот хворы на шаленства. Тады пачалі шукаць другога мужчыну, а ён паехаў у раённы цэнтр і знік. Знайшлі яго ў ізалятары часовага утрымання. Цяпер пакусаным вяскоўцам давядзецца прайсці курс лячэння. Ольга Міскевіч, служба інфармацыі Еўрарадыё. Euroradio.fm. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем выпытваць у арт-дырэктара галерэі сучаснага мастацтва у Кароткай Ганны Чыстасердавай усе падрабязнасці іх праекта «Кастрычніцкая. Усё ўключана, усе ўключаны». Спадарыня Ганна, вот ваш проект пачаўся ў студзені 2019 года і быў там разбіты на некалькі там цыклаў, фазаў, ці як там правильно назваць. Адна з іх, першая, я так разумею, была, вот я дакладна працытую, гэта так, глобальнае даследаванне вуліцы Кастрычніцкая на прадмет дружелюбнасці і даступнасці. А як вы гэта так вот глобальна даследавалі? Глобальна даследавалі. Гэта даследаванне было зроблена нашымі партнёрамі, мінскай урбаністычнай платформай, арганізацыя, якая вельмі шмат важных рэчаў робіць для нашага горада. Падчас больш чым за 1,5 месяцы каманда урбаністычнай платформы зрабіла і онлайн-апытанні, і таксама палявыя даследаванні, калі яны наведвалі большасць кропак, якія існуюць на Кастрычніцкай, і так ці інакш ацэньвалі не толькі там безбар'ернае асяроддзе ці дружалюбнасць. Зноў павернемся і да гендэрна-нейтральных прыбіралін, і наколькі дружалюбна супрацоўнікі гэтых месцаў могуць ставіцца да людзей, якія прадстаўляюць так ці інакш там групы, якія могуць дыскрымінавацца ў Беларусі, наколькі там яны могуць адказваць там
валодаюць ангельскай, беларускай, расейскай мовай. Таксама вялікае даследаванне было зроблена наконт інфраструктуры на самой вуліцы і вакол вуліцы, наколькі, напрыклад, людзям на вазках ці людзям з асаблівасцямі зроку, ці нават бацькам з малымі дзецьмі зручна на гэту вуліцу трапляць. І, шчыра кажучы, вельмі шмат пытанняў, бо на гэтай вуліцы, на якой даволі вялікі трафік і там людскога потоку і таксама машын, існуюць толькі 2 афіцыйных пераходы. І, напрыклад, калі вы хочаце трапіць з гатэлю «Вілінг» у прастору ОК-16, якія знаходзяцца там у 15 метрах адзін ад аднаго, вам патрэбна па правілах прайсці каля 350 метраў, каб перайсці на гэтую вуліцу. І вельмі шмат такіх цікавых рэчаў мы пабачылі, і зараз ужо вось тыдні 2, як пачалі перамовы з раённым аддзелам ДАІ, таксама з горадам, наконт таго, каб зрабіць гэту вуліцу і асяроддзе вакол больш даступным. Таксама вельмі вялікая праблема з тым, як знаходзіць тыя прасторы, якія зараз працуюць на Кастрычніцкай, бо, шчыра кажучы, амаль што кожны тыдзень нешта новае адчыняецца, і дагэтуль не мае ніякай агульнай мапы, і вельмі шмат людзей не могуць знайсці, шчыра кажучы, ту ці іную пляцоўку, і, канешне, гэта таксама не вельмі дружалюбна з пункту гледжання і бізнесаў, і публічных прастораў, якія існуюць. Як паказала практыка, на гэтай вуліцы замінае такіх адкрытых публічных пляцовак, дзе людзі проста могуць бавіць свой час, пры гэтым не там залазячы да сябе ў кішэню, каб нешта набыць. І дзякуючы не толькі нашаму праекту, а і праекту «Вуліца Бразіл», які вось вельмі громка там скончыўся амаль там тыдзень таму, зараз Кастрычніцкая стала крыху больш зялёнай, і непасрэдна учора была такая фінальная прэзентацыя дзіцячай пляцоўкі, якая зараз з'явілася ва ўнутраным дворыку галерэі, дзе ўжо вось другі дзень бацькі з дзецьмі вельмі файна вабяць час, і мне падаецца, што яшчэ шмат чаго трэба зрабіць. Дзякуючы гэтаму праекту і працы з нашымі калегамі з іншых месцаў, і ў нас, і ў нашых сяброў з'явілася больш нейкае такое станоўчае меркаванне наконт таго, як лёгка можна кагосьці дыскрымінаваць. І гэта не толькі тычыцца там гасцей, якія да нас прыходзяць, гэта, па-першае, тычыцца людзей, з якімі мы працуем. Бо дыскрымінацыя – гэта вельмі вялікая праблема, і мы как бы звыклыя глядзець на гэта, што, да, канешне, гэта там тычыцца людзей з інваліднасцю, але мы заўсёды забываемся, што гэта дыскрымінацыя там і па палавому там прызнаку, і гэта дыскрымінацыя па ўзроставаму прызнаку. Я, шчыра кажучы, вось толькі ў гэтым годзе зразумела, гледзячы, не ведаю, нешта там так паглядзела там аб'явы на працу і зразумела, што вось у кожнай строчцы гэтай аб'явы я дыскрымінаваная асоба, бо там напісана там запрашаем на працу маладых, прыгожых дзяўчат там тут да 25. Я разумею, што я, канешне, у сваім узросце ўжо, канешне, не зусім маладая, магчыма, не зусім прыгожая, і наўрад ці магу атрымаць працу. І вось гэты праект мы рабілі для таго, каб крыху шырэй глядзець на то, як мы падаем інфармацыю, як мы шукаем супрацоўнікаў, як мы ставімся адзін да аднаго, якія словы мы выкарыстоўваем у дачыненні тых ці іншых людзей, якія нас акружаюць. І вось адзін з такіх вельмі добрых прыкладаў, так неяк пасля працы з маімі каляжанкамі ехалі дадому на таксі, і нас вёз глуханемы чалавек, за драйвер, господи, забылася слова. За стырном. За стырном, так. І вось непасрэдна за тыдзень да гэтага у нас адзін з трэнінгаў праходзіў, і нам нашыя там партнёры паказалі азы, там літаральныя там словы «дзякуй», «прывітанне», «як справы», «добра», як гаварыць з людзьмі глуханемымі. І калі мы усе утрох сказалі яму «дзякуй» на жэставым языку,
ведаеце, вось трэба было глядзець на твар у гэты момент гэтага чалавека. Я пра тое, што няма нічога немагчымага, але ўсё ж такі гэта праца і праца над сабой. І вельмі прыемна, калі ты з усімі можаш знайсці агульны язык, агульную мову. Па выніках вот гэта глобальнага даследавання, праведзенага ў межах адной толькі вуліцы сталіцы беларускай, вот вами была праведзеная такая серыя трэнінгаў па розных пытаннях недыскрымінацыі для кіраўнікоў і супрацоўнікаў устаноў, якія размешчаны на гэтай вуліцы. У сувязі з гэтым у мяне два пытання. Ці лёгка было ўгаварыць вот кіраўнікоў устаноў, якія нібыта і так вельмі занятыя людзі, каб яны ўзялі ўдзел у гэтых трэнінгах? Не было цяжка, магу сказаць, бо яшчэ раз скажу, што ўсё ж такі магчыма, таму што гэта кастрычніцкая, гэта не было цяжка, бо так ці інакш кіраўнікі, мы ўсе звыклі, што кіраўнік гэта нешта такі сталы чалавек, вельмі сур'ёзны. Канешне, мы ўсе сур'ёзныя, але мы ўсе пры гэтым актыўныя маладыя і разумеем, што гэта важная для ўсіх справа. У нас не было адказаў ад удзельнікаў, усе вельмі актыўна праявілі там пазіцыю, прыходзілі на трэнінгі. Я ведаю, што на вуліцы Кастрычніцкай размешчаны завод «Крышталь». Вот кіраўнік «Крышталя». Это добрая справа. Нават павернемся назад да непасрэдна гэтага глобальнага даследавання. Цікава тое, што калі мы рабілі апытанку з гасцямі вуліцы, што ўвогуле для вас Кастрычніцкая, дзіўна тое, што Кастрычніцкай, вось так, межы Кастрычніцкай як вуліцы, усе ставяць, вось пачынаючы ад перакрыжавання побач з галерэяй і да ОК-16. Тое, што там ёсць вялікая культурная установа пад назвай канцэртная заля Мінск. Пра тое, што там ёсць як мінімум 2 прадпрыемствы, якія працуюць, гэта дражджавы камбінат і завод «Крышталь». Там ёсць вялікі студэнцкі інтэрнат. З'явілася, што вось па меркаванню людзей гэта не частка Кастрычніцкай. Кастрычніцкая гэта там, дзе драйв, дзе людзі, дзе музыка, там, не ведаю, і нешта адбываецца. Ну вот за студэнцкія інтэрнаты нават крыўдна, скажу я вам. Што? Што яны не трапляюць у межы вуліцы Кастрычніцкай. Да, дзіўна нават тое скажу, і у нас... Там же студэнты, студэнткі, як это ж неад'емная частка. Ведаеце, вось мы пра гэта таксама размаўлялі, я шмат размаўляла з нашымі калегамі вось непасрэдна там і з бару «Хуліган», ну тыя месцы, якія, скажем так, больш прывабныя для студэнтаў. Калі яшчэ там беларускія студэнты, канешне, там неад'емная частка гэтай вуліцы, але, на жаль, пакуль замінае працэсаў удзелу замежных студэнтаў. І вось як паказвае практыка, да нас не вельмі шмат прыходзіць іх, хаця вось непасрэдна там прайсці 250 метраў да галерэі. І гэта яшчэ такі адзін выклік, з якім нам было б цікава папрацаваць. А вот менавіта вот цікава, а чаму вот яны неяк так не лічаць сябе, можа быць, самі часткай гэтай культурнай прасторы пад назвай вуліца Кастрычніцкая? Все-таки чаму? Таму што адразу ўзнікаюць две думкі ў галаве. Як мы казалі, пенсія малыя, не ходзяць сталыя людзі, то тут стыпендыі, там невялічкія грошы няма, за што шыкаваць на вашых установах, першае, а другое, ну, мы ж там студэнты, мы ж там, как бы так, такія людзі высокаінтэлектуальныя, а тут нейкая хіпстерская отвязная там вся эта тусовка. Ну, не ведаю. Мне падаецца, што ну, вось тое, што я бачу, непасрэдна вось там кітайскія студэнты, яны там з кітайскімі студэнтамі сябе і там ладзяць, бавяць час. Ўсё ж такі вось гэтыя там яны не ведаюць чаму, ўсё ж такі бавяць свой час непасрэдна са сваімі ж там суайчыннікамі. Час ад часу, канешне, наведваюць. Шчыра кажучы, канешне, апошні месяц Кастрычніцкая зрабіла таксама такі вялікі шаг наперад, бо непасрэдна пад галерэяй адкрыліся 2 новых кропкі, адна з якіх гэта кітайская рэстарацыя, а іншае месца адкрыў мужчына з Італіі.
і вось І справа пайшла. Да. Ну, магчыма, ўсё ж такі гэта таксама нейкая гісторыя там з іншымі культурнымі кодамі, і магчыма не ўсі там звыклыя бавіць час так, як нам падаецца правільным ці нармалёвым. Але ўсё ж такі нам цікава, як гэтую сітуацыю можна змяніць, будзем глядзець. Я вярнуся да трэнінгаў для кіраўнікоў устаноў. Вот вы кажаце, што яны ўсе збольшага з такой гатоўнасцю адгукнуліся, ўзялі ўдзел. Мне цікава ўсё ж такі іншае. Калі мы гаворым пра такія досыць складаныя праблемы і тэмы, як дыскрымінацыя па розных абсалютна там прыкметах, нават нечаканых, наколькі вот з дапамогай трэнінгаў можна гэтыя праблемы вырашыць? Трэнінгі мы ладзілі для таго, каб увогуле расплюшчылі ўсе разам вочы. І як мы ўжо з вамі там некалькі хвілін таму абмяркоўвалі, у нас вельмі такое купіраванае гледжанне на тое, што такое дыскрымінацыя. Усе звыкліся крыху, што там, не ведаю, гэта толькі пра адзін пункт. А дыскрымінаваць можна нават простай фразай. Ладзілі мы не для таго, каб вось так за 5 хвілін змяніць. Усе гэтыя трэнінгі, гэта, па-першае, проста імпульс, з якім потым трэба працаваць. Ведаю, што у большасці інстытуцый ці кропак, якія там бралі ўдзел, потым та інфармацыя, над якой мы працавалі, абмяркоўвалася з іншымі калегамі. І я нават магу сказаць, што мы зладзілі разам са Змітром Вайноўскім, гэта ўжо, конечно, іншая частка нашага праекта, такой невялічкі экзамен нават для нашых удзельнікаў. Вельмі цікавы праект пад назвай боже ж, няшчачка, я забылася, як ён называўся. Інклюзія большасці, падчас якой у 4 розных кропках Кастрычніцкай мы здымалі, як прызнаная нами большасць апынаецца ў сітуацыі меншасці. Вось, напрыклад, там у кавярні Let It Be, там з раніцы мы зладзілі там сняданак для людзей з асаблівасцямі зроку і слыху. І калі ты заходзіш у кавярню і разумееш, што вакол цябе знаходзіцца 25 чалавек, якіх ты ніколі не бачыў. І першае, з чым ты сутыкаешся, што крыху, можа, некамфортна. Ты не разумееш, што адбываецца, як сабе паводзіць. Было вельмі цікава глядзець на тое, як персанал спраўляўся. Напрыклад, там, калі мы кажам пра людзей з там моўнымі праблемамі, было вельмі цікава назіраць, як вельмі хутка не толькі працаўнікі гэтай прасторы, а таксама і наведвальнікі пераходзілі на жэставую мову. Нават паміж сабой у размовах яны пачыналі больш выкарыстоўваць жэстаў. Дарэчы, вот мне цікава, калі я прыходжу ў бар, звяртаюся да бармена там ці да супрацоўніка на беларускай мове, а ён мне адказвае па-руску, альбо там увогуле кажа там гаварыце нармальна, вот это дыскрымінацыя? Да. Можна вырашыць? Можна. Но гэта таксама будзе праца працаўніка, менеджера. Вось у нас, як вам сказаць, гэта, па-першае, па мне пытанне агульнай культуры. Я разумею, калі чалавек там толькі прыехаў на Беларусі, ён, шчыра кажучы, мае права не мець досведу ў беларускай мове, гэта адзінае. Можна выбачыцца і запрасіць некага іншага з калег, каб хто можа размаўляць там на беларускай ці на ангельскай мове. Гэта таксама, мне падаецца, этыкет. Калі там ка мне прыходзіць госць англамоўны, я ж не буду з ім працягваць размаўляць на расейскай ці беларускай мове. Я перайду на ангельскую ці знайду таго, хто там можа
так ці інакш размаўляць. Гэтае пытанне ў нас узнікала, як вы разумееце, амаль што на працягу ўсіх 10 год нашага існавання. Час ад часу мы чулі не вельмі прыемныя водгукі наконт таго, чаму і як мы выкарыстоўваем беларускую мову. Для галерэі, для бара гэта працоўная мова. З іншага боку, гэта пытанне культуры і інтэлігенцыі. Калі мы жывем у гэтай краіне, нарадзіліся, прыехалі, жывем, гэта правільна ведаць гэтую мову, імкнуцца на яе размаўляць. Яна пры гэтым такая прыгожая. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што заўтра, 27 жніўня, у галерэі сучаснага мастацтва ў Кароткае пройдзе фінальная дыскусія на вот гэтую тэму недыскрымінацыі. Ганна Чыстасердова, я далучаюся, запрашае ўсіх, уваход вольны. Як пішуць яны, парэфлексуем над тым, што ў нас атрымалася, над чым можна яшчэ працаваць у будучым. Зміцер Лукашук, Ганна Чыстасердова працавалі для вас у эфіры. Да сустрэчы. Дзякуй.